Усім прывітанне. Сёння прыгатуем грыбную крупеню з просам. Традыцыйную беларускую страву, якую на паўночным захадзе краіны называюць крупеня, а ў іншых рэгіёнах часцей вядома пад назвай крупнік. Аснова стравы крупа, часцей за ўсё ячмень або проса. Гатуюць яе па-рознаму з мясам, бульбай, з дадаваннем малака, часам на сыроватцы. На Брэшчыне можна сустрэць і больш незвычайныя варыянты, напрыклад, з дадаваннем свежай свіной крыві. Паехалі, але для пачатку падпішыся, каб не прапусціць новае відэа. Калі вам падабаецца мой контент, вы можете падтрымаць канал праз Patreon, спасылка ў апісанні. Ваша падтрымка вельмі важная. Проса старанна прамыць і напалову зварыць. Цыбулю і моркву нарэзаць дробным кубікам і абсмажыць на алеі да залацістага колеру. Дакладную грамоўку страў беларускай кухні вы можете знайсці ў маім тэлеграм-канале. Папярэдне замочаныя сухія грыбы дробна нарэзаць і дадаць да гародніны на патэльню. Калі грыбы злёгку падсмажацца і аддадуць водар, перакладаем іх у рондаль, дадаем проса, грыбны булён, соль і спецыі, варым на слабым агні 30-35 хвілін. Падаем крупеню са смятанай або без яе, калі вы выконваеце пост. Падпісвайцеся, ставце падабайкі, пішыце каментары і смачна есці.